У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў чацвярга 23 студзеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. ЦВК адсправаздачылася пра яўку на дэтэрміновым галасаванні ў так званых выбарах прэзідэнта. Паведамляюць, што за 2 дні прагаласаваць змеркавалі болей за 17,5% грамадзянаў краіны. Як і па выніках першага дня ў лідарах Берасцейшына, дзе, як сцвярджаюць, прагаласаваць датэрмінова прыйшоў кожны 5-й жыхар. У Віцебскай вобласці яўка склала каля 18,3%. У сталіцы намалявалі яўку 17,2%. Другі дзень запар лукашэнкаўская ЦВК пазначае гарадзенскую вобласць як аўтсайдера. Там напісалі пакуль толькі 15% яўкі. Тым часам так званыя назіральнікі ад праўладных прафсаюзаў паведамілі пра першыя пазаштатныя ситуации ў хадзе галасавання. На 2 участках выбарнікі спрабавалі сфотаграфаваць свае бюлетэні. Апошнім часам за гэта, а таксама за вынас бюлетэня з участкаў рэжым пагражае беларусам адміністратыўным пераследам і штрафамі. Кандыдат-спойлер Лукашэнкі прапанаваў перайменаваць ягоную пасаду. Камуніст Сергей Саранкоў мяркуе, што дыктатара лепей называць не прэзідэнтам, а старшынём Рэспублікі Беларусь. Прадстаўнік камуністычнай партыі перакананы, што слова «прэзідэнт» заходняе і належыць, цытата, да буржуазнай традыцыі. А слова «старшыня», маўляў, больш народнае. Варта зазначыць, што камуніста Саранкова, які выступае за ўзмацненне рэпрэсіяў супраць беларусаў і культ асобы Сталіна, сярод сваіх спойлераў выдзяляе і сам Лукашенка. Наведваючы 21 студзеня МАЗ, дыктатар назваў таго «сярожам», ды зазначыў, што не бачыць нічога хібнага ў тым, што ягоны нібыта супернік агітуе падчас кампаніі не за сябе, а за Лукашэнку. Арына Сабаленка выйшла ў фінал Australian Open, першага сёлетняга турніру вялікага шлему. У паўфінале прэстыжнага турніру беларуска аказалася мацнейшаю за іспанку Паулу Бадозу ў 2 сетах 6-4, 6-2. Суперніца першай ракеткі свету ў фінале вызначаецца цяпер у матчы амерыканкі Мэдысон Кіс і полькі Ігі Швёнтэк, якая займае другую пазіцыю ў агульным рэйтынгу жаночага тэнісу. Фінальны двубой за першы сёлета тытул вялікага шлему і больш за $2 мільёны прызавых пройдзе 25 студзеня. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому вы перайдзёце на наш Тэлеграм-канал. Падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Таксама раю не забывацца на нашу інтэрнэт-старонку belсat.eu, але зноў-такі вашая бяспека перш за ўсё. Чарговае сведчанне пра ваенныя злачынствы расійскага акупацыйнага войска. У сеціве з'явілася чарговае відэа, на якім, як сцвярджаецца, расійскія жаўнеры расстрэльваюць бяззбройных украінскіх абаронцаў, што трапілі ў палон. 47-й автоматы кидайте! Пакаранне смерцю 6 военнапалонных на свой тэлефон здымаў адзін з расійскіх салдатаў, які браў у гэтым удзел. Пазней відэазапіс пачалі распаўсюджваць у праваенных расійскіх пабліках. Поўнае відэа мы не дэманструем з этычных прычынаў. На канец 2024 года офіс генпракурора Украіны зафіксаваў больш за 100 выпадкаў пакаранняў смерцю украінскіх военнапалонных расійскімі салдатамі. Рэальная колькасць незаконных расправаў над палоннымі можа быць значна вышэйшаю. Трамп пачынае дзеяць. Новы амерыканскі прэзідэнт ужо падпісаў указ аб закрыцці паўднёвай мяжы США для мігрантаў. На мяжу з Мексікаю Пентагон ужо скіраваў дадатковых вайскоўцаў, авіяцыю і групы выведкі. Ва ўказе таксама змешанае даручэнне прэзідэнта заняцца высылкаю замежнікаў, якія раней незаконна трапілі праз паўднёвую мяжу. Акрамя таго, адміністрацыя Трампа пагражае крымінальнымі справамі уладам гарадоў і штатаў, якія адмаўляюцца дапамагаць у дэпартацыях. Такое распараджэнне ёсць у службовай запісцы ад 21 студзеня і скіраванае на ўзмацненне барацьбы з парушэннямі іміграцыйнага заканадаўства. Варта зазначыць, што многія гарады і штаты, што кіруюцца дэмакратамі, праводзяць палітыку гарадоў-сховішчаў, не падтрымліваючы федэральныя намаганні ў дэпартацыі. Ізраіль на конкурсе песні Еўрабачання рэпрэзентуе дзяўчына, якая выжыла пасля атакі на краіну баевікоў Хамасу ў кастрычніку 2023 года. Тады, падчас нападу тэрарыстаў на фестываль «Нава», спявачка Юваль Рафаэль здолела ўратавацца, схаваўшыся пад целамі забітых наведнікаў і ўдзельнікаў імпрэзы. Цяпер жа 24-гадовая дзяўчына перамагла ў нацыянальным конкурсе «Узыходная зорка», што ёсць нацыянальным адборам на Еўрабачанне. Песню для яе праз месяц абярэ адмысловая камісія. Сёлетні конкурс Еўрабачання пройдзе ў швейцарскім Базелі з 13 да 17 траўня.
І вернемся ў Беларусь. У Ляхавічах мясцовыя жыхары пачулі каўканне з дна закінутага калодзежа, ды выклікалі работнікаў МНС. Тыя здолелі дастаць адтуль маленькае кацяня. Гісторыя ратавання пухнатага жыцця ў нашым відэа без каментара. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.